11 августа, якобы находясь на этом перекрестке, очень рьяно создавал препятствия для дорожного движения, подавал звуковые сигналы. Так апісваюцца дзеянні Дмітрия Іванова ў пратаколе ДАІ, які ён атрымаў праз пошту. И написано, что прилагается протокол изъятия. Я точно не знаю, что это такое протокол изъятия, однако я уточнил сотрудников ГАИ. Протокол изъятия – это документ, который выдается, если у меня изымают водительские права. То есть водительские права пока что при мне, протокола изъятия у меня нету, временное удостоверение не заполнено, приделано к протоколу, к моему протоколу. Што самае цікавае, у пазначаны час Дмітрый быў за 400 метраў ад скрыжавання у шостай клінічнай больніцы, дзе працуе дзіцячым траўматолагам. Обычно моя работа заключается в том, что я не сижу на одном месте. Это постоянно или операции, перевязки, обходы, работа в разных корпусах. Но именно в тот день мне повезло, что я вел консультативный прием и находился большую часть времени в одном кабинете. На ўсёй тэрыторыі і ў большасці памяшканняў больніцы усталяваныя камеры відэаназірання. Я запросил видео с кабинета, где велся прием. Вот это видео, на котором отчетливо видно, где, во сколько и когда я нахожусь и что делаю. На відэа бачна: Дмітрый з наведнікам заходзіць у кабінет у 12 гадзінаў 12 хвілінаў. 12:24. Учитывая, что больше желающих на консультацию в этот момент не пришло, я покинул кабинет, пошел по своим рабочим моментам. То есть перевязки, обходы, писать истории и так далее. В 12:43 я опять вернулся в кабинет, из которого до начала второго однозначно не выходил. Менавіта тыя 18 хвілінаў, якія доктар адсутнічаў у кабінеце, вельмі зацікавілі прадстаўнікоў аўтаінспекцыі. Таму Дмітрыю давялося запрасіць яшчэ і відэа з КПП шпіталю. На видео в указанный интервал времени моя машина или даже похожая на нее не въезжала на территорию больницы и не выезжала из нее. Цягам некалькіх дзён мы спрабавалі даведацца, на падставе чаго на Дмітрыя склалі пратакол, але безвынікова. Тое ж пытанне інспектару задаў і Дмітрый. Попросил, чтобы мне показали видео или что-то, что подтверждает мою виновность. На что мне сказали, что на данный момент пока что его нет. Артыкул, які інкрымінуюць Дмітрыю, прадугледжвае вялізны штраф і нават пазбаўленне пасведчання кіроўцы на 2 гады. Значит, если меня лишат прав, то я не смогу детей возить на тренировки, учитывая, что мы с женой работаем посменно, и каждый день из нас кто-то находится на работе. Я не смогу оперативно перемещаться между работами, это или график придется менять, или от чего-то отказываться. Я не смогу съездить к родителям, которые живут в другом городе, и это весьма, так сказать, пагубно скажется на моей семье. Аўтапрабег салідарнасці прайшоў у Менску 8 жніўня напярэдадні выбараў прэзідэнта Беларусі. Тады некалькі дзесяткаў кіроўцаў былі затрыманыя за сваю актыўную грамадзянскую пазіцыю. У меня на окнах задних были маленькие флажки бело-красно-белые с погоней. Вот. Видимо, это стало таким сигналом для сотрудников ДПС, что я, возможно, какой-то активный участник. Прадстаўнікі ДАІ папрасілі Івана праехаць разам з імі для складання пратаколу. В московском РОВД мне не озвучивали, что я задержан за какое-либо преступление. При этом завели в актовый зал и приказали сдать все личные вещи, сдать шнурки, ремень. Ну, то есть все, что делается при задержании. У Русе на Івана склалі ажно 5 пратаколаў аб адміністратыўных правапарушэннях. Три из них по линии ГАИ и два протокола — это за хулиганство и за неповиновение. Причем, что эти протоколы, там, где хулиганство и неповиновение, у всех ребят, которые попали в РОВД в тот же день, они полностью один в один одинаковые, включая даже ошибки. Іван адбыў шасцідзённы адміністратыўны арышт. Пасля вызвалення ён намагаўся забраць сваё аўта, якое вынялі для экспертызы праз падазрэнне на перабіты ВІН-нумар. Я сам позвонил в службу экспертизы, где мне озвучили, что по запросам РОВД документы готовятся в лучшем случае 2-3 недели, обычно это происходит в течение месяца. Івану Вайцюлевічу пашанцавала. Ён усё ж змог забраць аўта раней. Сваё ж затрыманне ён лічыць незаконным, а пратаколы сфабрыкаванымі. Нашыя наступныя героі таксама прайшлі праз затрыманне. Последний раз, как тут лежали лицом в земле, в наручниках. Ноччу 11 жніўня Андрэй разам з братам і сяброўкамі ехалі па вуліцы Адоеўскага. Аўтамабіль спынілі прадстаўнікі міліцыі. Ничего дальше не говорили, мне просто начали выбивать стекла со всех сторон. Ребят вытаскивали очень жестко. Маладзёнаў завезлі ў РУУС Фрунзенскага раёну сталіцы. Вось так пасля затрымання выглядала аўта нашых герояў. А так выглядалі Андрэй і Юлія. Ну вот, на спине глубокая царапина, ноги, бедра вот полностью избиты, все в синяках. Юлію і ейную сяброўку адпусцілі ў гэтую ж ноч. Хлопцы 4 дні правялі ў жодзінскім ізалятары. Пратаколаў яны не бачылі і дагэтуль не ведаюць, у чым іх вінавацілі. После того, как нас уже отпустили, их пытались забрать нашу машину. Она стояла на штрафстоянке, и мы обратились в ГАИ Фрунзенского района. Там нам, то есть, не хотели отдавать машину, потому что они сами не знали, кто нас задержал, и сами ключи вообще были потеряны. Мы патэлефанавалі ў прэс-службу МУСу. Я вам сейчас, к сожалению, на каждый вопрос информацию не предоставлю. Ну, как некоторые придется уточнять, понимаете, проверять. Потом будут говорить, что демонстранты сами машины побили. Герои. На дапамогу ад уладаў маладзёны амаль не спадзяюцца. Мы бы хотели получить компенсацию от органов за причиненный и за моральный ущерб, и, грубо говоря, за порчу машины. Но мне кажется, что ничего мы не добьемся. Мянчук Валянцін Куракевіч вырашыў 15 жніўня ўзяць удзел у акцыі салідарнасці з працаўнікамі Белтэлерадыёкампаніі, якія абвесцілі забастоўку. З братам прыехалі на мерапрыемства, якое прахадзіла ля БТ. Прыпаркаваў машыну, а потым пасля акцыі прыйшоў да машыны. Па вяртанні на паркоўку братоў чакала непрыемнасць. Сеў, пачаў рухацца, а машына нават не едзе. Зразумеў адразу, што праколата нейкае кола. Выйшаў і заўважыў, што колы праколаты. Паглядзеў з таго боку, таксама колы праколаты. Але на гэтым нечаканасці не скончыліся. Ну, вспомніў, што ў мяне ў багажніку ляжыць кампрэсар, каб надзьмуць, напампаваць гэтыя колы. І тут адразу заўважыў вось такія вось царапіны на крышцы багажніка. Напісана «Жыве Беларусь» праз расійскую і. Валянцін вырашыў агледзець увесь кузаў аўтамабіля. Таксама падрапана і вось і крыло, і нават на крышцы, на крышы машыны таксама драпіны, і на дзвярах абодвух правых. Аўто нашага героя заўсёды аздобленае рэчамі з нацыянальнымі сімваламі. У той жа дзень на заднім сядзенні ляжала шмат надзьмутых белых і чырвоных балонікаў. Стужка бел-чырвона-белая і налепка ззаду, а таксама сцяжок невялічкі у мяне заўсёды ў машыне вісіць. Таксама у мяне ў той дзень быў тут больш вялікі такой сцяжок ляжаў. Я его просто паклаў сюды на панель. Машыны, прыпаркаваныя побач, пашкоджаныя не былі. Думаю, што зрабілі гэта ворагі Беларусі, якія ненавідзяць сапраўдныя беларускія сімвалы. Валянцін выклікаў міліцыянтаў. Тыя агледзелі пашкоджанае аўта, сфотаграфавалі яго і прынялі заяву. Пасля гэтага яны яшчэ мяне адзін раз выклікалі, каб я даў свае тлумачэнні на гэты конт. Вось, і больш пасля таго мяне не выклікалі, нічога мне не паведамлялі. Так гэта ўсё і заціхла. Каб даведацца, на якой стадыі знаходзіцца справа, наш герой патэлефанаваў у першамайскі РУУС. У вас пока информации о решении возбуждено либо отказано нету такой, да? Пока нету. Ясно, я Написано, понял. что передано следователям, передано в отдел охраны правопорядка. 25 жніўня спадар Куракевіч удзельнічаў у чарговай мірнай пратэставай акцыі на плошчы Незалежнасці. Да хаты ён вярнуўся толькі праз некалькі дзён. На мне была байка черная с погоней. На улице Мясникова сзаду подъехали. Пад'ехаў бус, з якога выскачыла некалькі амапаўцаў, якія сілком мяне зацягнулі ў бус. Да суда Валянціна трымалі ў ЦІП па вуліцы Акрэсціна. Суд пастанавіў штраф 20 базавых велічынь за ўдзел у несанкцыянаваным масавым мерапрыемстве. З ЦІПа мяне сустрэла жонка. Яна вельмі пакутавала наконт таго, в якім я стане. Я ей сказаў, што ў мяне баліць збоку, там, дзе правая нырка знаходзіцца. Вынік медычнага абследавання быў несуцяшальны. Пасля МРТ лекар дыягнаставаў мне пералом рэбрыны. Мы пацікавіліся ў праваабаронца, што ж рабіць у падобных выпадках. Обратиться с жалобой на действия правоохранителей о проверке обстоятельств, при которых ему было причинено телесное повреждение, в данном случае поломано ребро, и привлечь их к ответственности. Это можно сделать через органы прокуратуры или через территориальное отделение Следственного комитета. Нягледзячы на выпрабаванні, Валянцін верыць у лепшае. Сёння фактычна я не маю права выйсці на вуліцу з нашым родным бел-чырвона-белым сцягам. Але я веру, што прыйдзе той час, калі я яго вольна ўздыму над сваёй галавой. Медленно едет машины. Пераслед аўтамабілістаў, якія падтрымліваюць пратэстоўцаў гукавымі сігналамі, працягваецца. Кіроўцаў пазбаўляюць правоў, выцягваюць праз разбітыя шыбы. Ёсць сведчанні пра вандалізм сілавікоў у дачыненні аўтаў. Мы пацікавіліся ў юрыста парталу «Аўтабізнес», наколькі дзеянні праваахоўнікаў адпавядаюць заканадаўству. Калі кіроўца можа карыстацца гукавым сігналам аўта? Правилами дорожного движения предусмотрено, что подавать звуковой сигнал применительно к населенному пункту можно только для предотвращения дорожно-транспортного происшествия. Любая иная подача звукового сигнала, там, либо выражение какой-то своей политической позиции, либо поддержка протестующих законом запрещена. Але ў пратаколах пішуць, сігнал спрычыніўся да аварыйнай сітуацыі, і кіроўцаў пазбаўляюць правоў. Тут просто само собой напрашивается следующий вопрос. А есть ли протокол опроса того водителя, который из-за звукового сигнала снизил скорость, чтобы понять, по какой причине он это сделал? Ведь даже если предположить, что есть некое видео, записанное инспектором ГАИ, на котором видно, что одна машина едет и сигналит, а вторая останавливается, то понять, почему эта машина притормозила, можно только опросить данного водителя. Ці могуць пакараць кіроўцу, не зважаючы на доказы, што ён быў у іншым месцы? Административное законодательство предусматривает только один случай, когда собственник транспортного средства несет ответственность. Это фиксация нарушений скоростного режима и правил парковки, которые зафиксированы в автоматическом режиме, то есть соответствующими камерами. Иной ответственности владельца автомобиля, скажем так, удаленной этой ответственности законом не предусмотрено. Ці могуць сцяжкі ды іншыя ўпрыгажэнні ў салоне стаць прычынаю спынення аўтамабіля інспектарам ДАІ? Ну, автомобиль, если это моя собственность, я могу в нем делать то, что я хочу. Главное, чтобы на стеклах не было посторонних предметов, которые закрывают обзорность водителю. Ці павінен інспектар паведамляць аўтамабілісту, чаму яго спынілі? Если инспектор остановил автомобиль, то он обязан сообщить причину остановки, предусмотрено в правилах дорожного движения. У якіх выпадках аўта можа быць прымусова эвакуяванае? Принудительно эвакуировать автомобиль можно за нарушение правил парковки, стоянки, когда это повлекло создание ну, опасности, за управление автомобилем в состоянии опьянения и управление автомобилем лицом, не имеющим права управления. То есть это три случая. В иных случаях закон не предусматривает принудительную эвакуацию. Калі прадстаўнікі ДАІ маюць права выбіваць шыбы і ўжываць у дачыненні кіроўцы фізічную сілу? Перед тем, как спецсредство применять, сотрудник милиции обязан уведомить лицо, что это спецсредство будет применено, за исключением случаев, когда есть угроза жизни и здоровью сотрудника милиции. И даже если сотрудник применяет спецсредства, он обязан нанести наименьший вред жизни, здоровью и имуществу гражданина. Калі аўта пашкоджанае сілавікамі, ці ёсць магчымасць атрымаць кампенсацыю? Если будет установлено, что сотрудник милиции действовал неправомерно, то такой вред в соответствии с законом об органах внутренних дел подлежит возмещению. Куды звяртацца па кампенсацыю нанесенай шкоды? Мы должны предъявлять иск, ну, конкретно к кому-то, кто причинил вред. Если мы не знаем, кто его причинил, потому что, ну, мы не понимаем, кто был там в этом шлеме и маске. Может быть, это был сотрудник милиции, может быть, это был военнослужащий, может быть, там иного какого-то подразделения. Мы же этого не знаем. Поэтому, чтобы обращаться с иском, необходимо для начала понимать, кому мы предъявляем конкретные претензии. Калі дзеянні праваахоўнікаў неправамерны, куды звяртацца па абарону? Надзор за деятельностью органов внутренних дел осуществляет прокуратура. Можно обращаться, скажем так, с заявлениями туда. Можно обращаться в вышестоящий орган, там, Министерство внутренних дел, которые должны по конкретному заявлению провести проверку и вынести решение. Падсумуем. За беспадстаўны сігнал кіроўцу пагражае штраф да трох базавых велічыняў. Калі вас вінавацяць у стварэнні аварыйнай сітуацыі, павінен быць і кіроўца, які ад гэтага пацярпеў. Перад выкарыстаннем сілы і спецсродкаў інспектар мусіць вас папярэдзіць. Закон прадугледжвае кампенсацыю за нанесеную шкоду, але для гэтага трэба ведаць, хто дакладна яе нанёс. Прымусова эвакуяваць вашае аўта можна толькі калі вы п'яны, не маеце правоў ці няправільна прыпаркаваліся. Пішыце нам на адрас. Глядзіце нас на старонцы belsat.eu. А таксама заходзьце на нашу старонку на Facebook ды ў іншых сацыяльных сетках. Дасылайце відэа і фота, што сведчаць пра парушэнне правоў чалавека. Нам блізкія вашыя справы.